У Беларусі выпускныя экзамены плануюць аб'яднаць з цэнтралізаваным тэсціраваннем. Такім чынам плануецца мінімізаваць нагрузку на 11 класнікаў. Аб гэтым сёння ішла размова на калегіі Міністэрства адукацыі. Настаўнікі практыкі разам з вучонымі распрацуюць падыходы да змянення ў форму выніковай атэстацыі. Як адзначыў міністр адукацыі Ігар Карпенка, магчымасць аб'яднаць экзамены з ЦТ па форме і змесце існуе. Неабходна ўсё дэталёва абмеркаваць і вызначыць тэрміны, у якія гэта атрымаецца зрабіць. Акрамя таго, на калегіі адзначана, што ўсе класы пяройдуць на новыя навучальныя праграмы да верасня 2021 года. Такія меры накіраваны ў першую чаргу на вырашэнне дзвюх праблем – якасці і падрыхтоўкі кадраў. Акрамя гэтага, новыя праграмы спросцяць жыццё школьнікаў і іх бацькоў, знізіўшы нагрузку па некаторых прадметах.